Добре, добре, ми чекаємо. Привітання, дівчинки і хлопчики. Доброго ранку, сябри. А з ким ти зараз розмовляв? З Лесиком. Ён рихтує для нас некий сюрприз. Ого, а який не сказав? Ні, прийде, доведаємося. Ой, люблю сюрпризи, але не люблю їх чекати. А доведеться. Давай покуль порозмовляємо про те, хто чим любить займатися у вольний час. Давай, я ж мать что люблю. Гулять с сябрами, ладить маскарады, ходить в гости, загадки отгадывать люблю. Ой, усё я не перелічить. І я шмат чим займатися люблю. Особливо гуляти у футбол і зустрікатися з нашими глядачами. Ой, здорово! А ось цікаво, які є ще бувають хобі? Незвичайні які-небудь. А давай зараз доведаємося. Давай. Незвичайне хобі. О, есть. Ой, а давай я прочитаю. Коли ласка. Так, одно з самих незвичайних хобі належить Далтону Стівенсу. Яно з'явилося з-за його безсонниці. Однойчі, коли йому черговий раз не спалося, він достав з комоди усі свої гузики і почав їх пришивати до одіння. І гэты заняток так йому сподобався, що тепер гузики у його повсюди. Ну треба ж, у його навіть машина у гузиках. І увесь дом невероятно. А які ще хобі бувають? Зараз доведаємося. О, Йожеф Тар із Венгрії уже більше за 40 років збирає бібліотеку мініатюрних книг. І самую маленькую з них можна змістити у ореховій шкарлупині. Цікаво, як таку книгу читати? Мусить тільки під мікроскопом. А ось я ще незвичайний заняток. Многие девчонки захопляются вышивкой. Литовская мастачка Северия Инсерускайте так само любить вышивать. Але не на тканине, а на чим ви думали? На железных предметах. Як яна гэта робіць? Яна свідрує у пательнях і лопатах множество дірок і упригожує їх вишивкою. Як яна до гэтага додумалася? Навіть не уявляю. Але ж як пригожа, хто б мог подумати, що за хобі можна прославитися. Треба і мені поспробувати. Ну і чим же ти будеш світ здивляти? Покуль не ведаю. Треба подумати. А давай, покуль ти думаєш, ми разом мультик поглядим. О, давай. Може, у їм я подказку знайду. Ну що, придумала собі хобі? Ой, сова і вожик. Ой, які пригоженькі. А откуль яны тут узяліся? Хто їх сюди поставив? Сюрприз! О, Лесик, привітання. Усім салют! Гэта ты сову і вожика принес? Гэта і ёсць мой абяцаны сюрприз. А мы не зауважили, як ти прийшов. Не дзіва! Вы были так захоплены мультиком, что и слона б не зауважили. Знайомьтеся, сова Фані і вожик Тимофей. Вельмі приємно. А де ти їх узяв? Мне их дал, как показать вам, один мой сябр, Тимофей Поздняк з Мінська. Значить, я не з вожиком тезки. Здорово. Так, Тимофею всего 7 годов, і все гэта зрабіў ён сам. Ух ты! А як? Сабраў з асобных дэталек, бачыце? І сова і вожик складваюцца з іх. Сапраўды, я конструктор. Колькі ж часу Тимофей збіраў гэтыя фігуркі? Не одну гадзіну. Трэба мець цярпенне і стараннасць, каб атрымалася такая прыгажосць. І у Тимофея яны дакладна ёсць. Які малайчына! А ён зараз нас бачыць? Вядома! Тады трэба перадаць яму прывітанне. Прывітанне! Тима, ты сапраўдны майстар, і ў цябе цудоўнае хобі. О! Дарэчы, вось чым я таксама хачу займацца. Буду, як і ты, складваць такія фігуркі. Дзякуй за падказку. Няўжо вырашыла? Вырашыла? Вось і добра. І першым я хачу зрабіць зайчыка. Такога ж, як мы з Лесікам.
А мы паспрабуем табе гэта арганізаваць. Лесик, як здорово, что ты нас познаёміў с Фаней и ободвума Тимофеями. Дякую табе. Калі ласка, а што мне за гэта будзе? А что ты хочешь? Цікавы мультик, вядома. Бо мы ўжо адзін глядзелі, а я не. Гэта без праблем. Сябры, глядзім разам. А ведаеце, чым яшчэ я могу займацца з раніцы до вечера? Ведаем. Няўжо? І чым жа? Ты любіш гуляць. Ну так. А як вас дагадаліся? Тут і здагадвацца не трэба. Гэта ўсім даўным-даўно вядома. Цябе з двара ад сяброў не даклікацца. Сапраўды? Толькі апошні раз з'явілася адна сур'ёзная праблема. Якая? Мы ніяк не маглі прыдумаць, у што нам пагуляць. Ва ўсё, што ведаем, перагулялі. Нават засумавалі крыху. А я ведаю, як вам дапамагчы. Як? На пошту Добраранка нядаўна прыйшоў відэаліст, якраз з цікавай гульнёй. Праўда? Вось здорово! Так паказвай хутчэй. Мы ўсе хочам навучыцца, правда, сябры? Глядзіце уважліва. Всем привет! И сегодня мы с вами разучиваем новую суперигру «Штандер». А, я знаю, эту игру еще зевакой называют. Точно! Нам понадобится мяч. Одного мяча нам будет достаточно. А еще нам понадобится палочка. Одной тоже хватит. А еще нам, естественно, нужны игроки. Здесь одним не ограничится. Нужно как минимум 3, а вообще, чем больше играют, тем лучше. Арсений, а вообще какие правила? Правила очень простые. Мелом или палочкой чертим круг. В него встают все участники игры. Водящего в этой игре называют штандером или по-другому зевакой. Штандер берет мяч, становится в центр круга и подбрасывает мяч как можно выше, выкрикивая имя любого из участников игры. Пока мяч в воздухе, дети бросаются в рассыпную. А тот, кого назвали, должен словить мяч. Тут могут быть два варианта. Если мяч пойман с лета, можно тут же выкрикнуть имя нового штандера, снова подкинув мяч вверх. Но все может быть иначе. Если же мяч ударился о землю, нужно скорее его ловить и кричать «стоп», пока все далеко не разбежались. Участники после этого сразу должны остановиться. Штандер, прикидывая расстояние до кого-то, называет количество шагов до него. До Полины 1 великан, 1 лилипут и 1 лягушка. Причем шаги измеряются. В гигантах это самый большой шаг, в лилипутах это шаг равный длине ступни, в лягушках это прыжок. После того, как все шаги сделаны, штандер должен попасть мячом в того, кого назвал. Но дается всего одна попытка. Штандер, штандер. Катя! Ну, Артема 10 лилипутов. Раз, два. Игрокам, в которых целится, можно приседать, уклоняться от мяча, но сходить с места нельзя. Новым штандером становится тот, в кого попали. Промашка, штандер не меняется. Штандер, штандер. Ну и в том и в другом случае игра начинается снова. Ну как, вам понравилось? Да! А еще хотите поиграть? Ну тогда вперед! Мы идем играть! Ух ты! Як цікаво! Гіганти, ліліпути, жабки. Я хочу погуляти у штандер терміново. Так, бягу у двор збирати команду. Кася, почакай. Але ж добраранок яшчэ не скончыўся. Гледачы на цябе пакрыўдзяцца. І праўда, прабачце, проста мне вельмі спадабалася гэта гульня. А вам таксама? Тады давайте дамовімся. Пасля праграмы і мы, і кожны з вас збярэ сябру і таксама паспрабуе у яе пагуляць. І у нас по ўсёй краіне пачнецца сапраўдны турнір па штандары. Здорово ты придумала, Кася, я з вами. Дамовіліся, а зараз давайте глядзець мультик. Ну і які у нас планы на сёння? Якія планы, Лесик, ты што забыўся? Мы ж ідзем у двор развучваць гульню штандер. А, ты памятаю. Пожартаваў я. Зараз пойдзем, толькі з гледачамі развітаемся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайте! Як заўсёды мы сустрэнемся зранку У нашым добраранку! І вы, сябры, не сядзіце дома.